Слава Иисусу Христу! Дорогие браты, сестры, сябры, Иисус только что прочитанным, почутым нами фрагменте звертается такими тяжкими, незразумелыми словами. «О род мне верный, докуль буду с вами, докуль буду терпеть вас». Узнікае пытанне, да каго ён так звяртаецца такімі незразумелымі, а нават суворымі словамі. Можа, да бацькі гэтага апантанага хворага хлопца, ці да вучняў, а можа, да тых людзей, якія аточваюць, стаяць у натоўпе. На гэтае пытанне нам цяжка адказаць, аднак мне здаецца, што гэтымі словамі Ісус звяртаецца да кожнага з нас. Чаму? А таму, каб звярнуць нашу увагу на той факт, што кожны з нас мае праблемы з верай. Цікава заўважыць, што наша вера або яе адсутнасць найбольш яскрава праяўляецца у момант крызісу, у момант выпрабаванняў. І вось паглядзіце, такое выпрабаванне, такі крызіс здараецца у данным грамадстве з пэўным хлопцам, і адразу вакол гэтага хлопца, які мае прыпадак, які скрыгоча зубамі, дранцвее, пускае пену, збіраецца натоўп. Але навошта ён збіраецца? Некаторыя людзі хацелі пабачыць нейкую сенсацыю, прыйшлі паглядзець на гэтага хлопца, ніколі не бачылі, хтосьці дранцвее і пускае пену. Некаторыя, мабыць, прыйшлі, каб паглядзець на вучняў Ісуса Хрыста, як тыя здзейсняць цуд над гэтым хлопцам. Яшчэ самі вучні прыйшлі дзеля таго, каб паказаць сабе, паказаць, што яны маюць моц, і зараз яны раз і гэтага хлопца аздаровяць. Мабыць, там былі і кніжнікі, і фарысеі, якія прыйшлі пасмяяцца з вучняў. Ім неважна было, які будзе вынік, ці будзе аздароўлены хлопец, ці не. Яны загадзя былі супраць усяго таго, што зробяць вучні Хрыста. Карацей кажучы, ва ўсёй гэтай сітуацыі хлопец нікому не быў цікавы. Гэта быў такі інструмент палітычны, можна было сказаць, палітычная нагода, каб здзейсніць нейкую спрэчку, авантуру вакол асобы Ісуса Хрыста. Яны все забыліся пра хлопца, і ён быў ім нецікавы. І толькі дзве асобы насамрэч былі зацікаўленыя хлопцам. Гэта, канешне, бацька і сам Ісус, які прыходзіць. І калі мы так зазірнем нашымі духоўнымі вачыма ў гэты кантэкст, то ў гэтым кантэксце робіцца зразумелым абурэнне Ісуса Хрыста, які кажа: «О род няверны, дакуль буду з вамі і дакуль буду вас терпець». І пасля гэтых яго суворых словаў усе асобы, якіх мы узгадалі, яны нібы знікаюць з евангельскай сцэны, і застаюцца толькі дзве асобы. Гэта бацька і Ісус. І вось між імі адбываецца дыялог. Ісус запытвае пра гісторыю хваробы. Бацька яму адказвае. Робіць гэта Ісус не дзеля таго, што не ведае, ці не можа здагадацца, ці не можа прачытаць у сэрцы. Робіць ён гэта дзеля бацькі, што яму, у адрозненні ад тых усіх іншых, якія аточваюць іх, яму неабыякавы лёс яго сына. І вось гучаць словы, просьба ад бацькі дапамагчы хоць чым-небудзь. А Ісус адказвае: «Калі можаш верыць, усё магчыма для веруючага». І вось гэтымі словамі Господ, ён падкрэслівае, што вельмі важна, каб бацька сам узяў на сябе адказнасць веры у аздараўленні свайго сына. Яго вера
вельмі важна ў дадзены момант, нікога іншага. І вось бацька, разумеючы гэта, кажа: «Господи, памажы майму няверству». І вось у гэты момант адбываецца цуд. Ісус выганяе нечыстага духа. І сёння многія сябе у нашым грамадстве пачуваюць так, як гэты бацька. Маем тых, якія нам як сыны, або пачуваем сябе, гледзячы на наше грамадства, як гэты бацька. Наше грамадства, можа, б'ецца і трансвее, і пускае пену, а мы нічога не можам зрабіць. Аднак мы можам верыць. Мы можам верыць, як гэта банальна не гучыць. Гэта вера нам дае надзею, якая, в сваю чаргу, як якар, про які гаворыць апостол Павел, сёння знаходзіцца глыбока ўнутры нас, нашага сэрца, за заслонай, дзе знаходзіцца Ісус. Мы сёння пакліканы прыгледзецца да нашай веры, прыгледзецца і задаць сабе пытанне да веры вучняў, кніжнікаў, ці да веры разявакаў, падобная наша вера. Ці мы гатовыя ўзяць на сябе адказнасць за іншых людзей, за сваю сям'ю, родных, супрацоўнікаў, за свае ўчынкі, нарэшце, за свае памылкі, грахі. Аднак не будзем наіўна меркаваць, што зможам нашу гэтую веру, гэтую нашу надзею рэалізаваць самастойна, уласнымі высілкамі. Не. Наш Господ падказвае, як гэта можам зрабіць. Гэты род ніяк не можа выйсці адно толькі ад малітвы ды ад посту. Гэты род, дух няверства, дух роспачы, дух сумніва, дух гвалту. Хай Господ умацоўвае нас сёння сваім словам і дае гэтую веру. А мы, калі адчуваем, што патрабуем дапамогі, паўторам словы бацькі хлопца, які быў сёння аздароўлены: «Господи, памажы майму няверству». Амінь.